У папярэдніх серыях Бамса і горад злодзеяў. Пішаш, што хочаш убачыць, і бінокль сам гэта знаходзіць. Чарапашка вынайшаў бінокль, які паказвае, што толькі захочаш. Ой, можна мне паглядзець? Аліс Рэйнард падмануў злодзеяў, каб здзейсніць хітры план. Бабуля? І дзе ж бабуля? Бамсе і горад злодзеяў. 4-я серыя. Наступным днём вялікі цукеркавы цягнік меў праехаць паўз вёску. Але ён вёз не толькі цукеркі, у ім былі і пасажыры. Сям'я лісаў з Мікеліны і яе малым братам Мікелем ехала ў адведзены да сваякоў. Спадарыня Бабёр ехала да сястры на ўзбярэжжа. А тут у нас... О, а хто ж гэта тут? Прабачце, спадарычна, калі куфар вам замінае, я занясу яго ў багажны вагон. Прыбяры рукі, адчапіся! Я мела на ўвеце, гэта вельмі міла, але не трэба. Інакш я вас стукну. Цяпер гэта наш цягнік. Вярніце цягнік, злодзеі! Цяпер усе цукеркі нашы. Так, мы зноў злодзеі. Што? Мне даспадобы гэтая адзежа. Яна зручная. Але што гэта? Здаецца, кузіны Воўка знайшлі стары закінуты шлях, які вядзе проста ў лес. І нязвыклы лес. Проста ў лес троляў. Што? З дарогі, тупыя тролі! Ах, вы нягоднікі, а каб на вас ліха! Выдатная ідэя, Бамце. Шкада, што я не падумаў пра гэта ўчора. Калі мы напішам бабулю ў біноклі чарапашкі, мы ўбачым, дзе яна. Паспяшайся, чарапашка. Ад брыдкаслоўя нічога хутчэй не будзе. Я толькі сказаў, паспяшайся. Спяшацца самае брыдкае слова, што я адчуў. Бачыш нешта, чарапашка? Так, я бачу дзве рэчы, добрую і дрэнную. Добрая — гэта бабуля. Яна цэлая і едзе ў цягніку. А якая дрэнная? Дрэнная, што цягнік толькі што знік у лесе троляў. У лесе троляў? Што бабуля там робіць, га? Ёсць толькі адзін спосаб уведаць. Ты ж не хочаш сказаць, што мы пойдзем туды? Так, якраз гэта ён і хоча сказаць. Так, час выратаваць бабулю.
Ой, што гэта? Гаршчок волат мёду, які злодзеі прапусцілі. Якраз тое, што Бамсы трэба, каб уратаваць бабулю. Яны думалі аб тым, што заўжды казаў Бамсы. Рабіць штосьці, калі табе страшна, гэта і ёсць смеласць. Мама, ты помнишь, что я сегодня еду ночевать до Б'ерны? Так? Хіба гэта не заўтра? Не, гэта сёння. Добра? Добра. Будь асцярожная. Эй, почакайте! Я пойду з вами! У наступнай серыі Бамсы і горад злодзеяў. Як Бамсы і ягоныя сябры трапілі ў гэту бяду?